Уявіце сабе, беларус забівае гол прыгажун на чэмпіянаце свету ў Мексіцы. Праз 3 гады пераходзіць з мінскага Дынама ў Ювентус, становіцца гульцом асновы і выйгрывае Кубак Італіі і Лігу Еўропы. Не, гэта не сон пры тэмпературы 39. Какую психушку вы чё угораете? Гэта гісторыя пра Сергея Алейнікава, які запальваў на чэмпіянаце свету 1986 года, што таксама праходзіў у Мексіцы. Вы только паглядзіце на гэтую пушку. А цяпер паслухайце, што перад матчам з Венгрыяй казаў беларусу легендарны трэнер Валер Лабановскі. Многія незадаволеныя, што я павёз цябе ў Мексіку. Сёння ты павінен даказаць, што яны не маюць рацыі. І Алейнікаў даказаў. У дэбютным матчы на чэмпіянаце свету забіў ужо на 4-й хвіліне, а зборная СССР вынесла Венгру 6-0. А потым вось так ён ледзь не забіў французам. Карацей, нездарма ў 2003-м УЕФА назвала Алейнікава Golden Player of Belarus, найлепшым беларускім футбалістам за папярэднія 50 гадоў. На жаль, на фінальным этапе чэмпіянату свету беларусаў няма ўжо шмат год. І здаецца, не будзе яшчэ вельмі доўга. Але гэта не падстава не сачыць за турнірам і рабіць яго беларускі. Таму запрашаем вас на вялікі футбольны фэст, які мы з Яркам Пісарэнкам ладзім 19 ліпеня ў Варшаве. Будзем не толькі глядзець фінал чэмпіянату свету з каментаром па-беларуску, але зробім сапраўднае футбольнае свята. Тым больш, што адным з галоўных партнёраў івенту з'яўляецца ініцыятыва Мальдзіс. Здаецца, гэты факцік варты вашай падабайкі. Ну і спасылачкі на квіточкі ў шапцы профіля. Чакаем!